время живем. Назву дакументальнага фільму пра беларускія пратэсты, прэм'ера якога адбылася на берлінскім кінафестывалі, перакладаюць і як кураж, і як мужнасць, і як смеласць. Фільм аб пратэстах у Беларусі і людзях мастацтва, якія выступаюць за свабоду. Ён пачынаецца з архіўных кадраў пратэсту 96-го году і сканчаецца прысвячэннем памяці ахвяраў, забітых беларускім рэжымам. Also von Anfang an wurde uns klar, dass das wird alles end sein. Wenn eine Person, der seit 26 Jahren dein Land ausnutzt und sagt, es wird geschossen, dann, also für mich und für meine Kamerafrau, das war einfach klar, es wird geschossen. Фільм распавядае пра 3 актораў у гушчары пратэстаў супраць сфальшаваных прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Галоўныя героі – акторка беларускага свабоднага тэатру Марына Якубовіч, а таксама музыкі гурту «Разбітае сэрца пацана» Павел Гарадніцкі і Дзяніс Тарасенко. Яны праходзяць праз самы трывожны час у навейшай беларускай гісторыі. Es ist natürlich jetzt die Zeit von Repressionen. Hier natürlich, man wünscht sich romantisch zu bleiben und so pathetisch zu sagen, die wurden überhaupt nicht. Nein, keine Angst. Aber genau das finde ich sehr schwach, wenn man immer so pathetisch spricht. Ich glaube, Courage und Mut ist das genau, wenn ein Mensch sagt, ich habe Angst, wahnsinnige Angst, aber ich mache trotzdem weiter. Алексей Палуян – беларускі рэжысэр, які ад 2012 году жыве і працуе ў Нямецчыне, дзе скончыў Акадэмію мастацтваў. Ягоны кароткаметражны фільм «Возера радасці» паводле рамана Віктара Марціновіча стаў прызёрам больш як 30 міжнародных кінафестываляў і увайшоў у лонг-ліст прэміі «Оскар». Я цалкам задаволен. Я лічу, што Анастасія, якую Алексей знайшоў, сыграла на ўзроўні Бог. Алексей Палуян спадзяецца, што ягоны новы фільм «Кураж» дапаможа прыцягнуць увагу да палітвязняў у Беларусі. Und dieser Film wird große Publikum erreichen. Man sieht das schon. Und das war das Ziel natürlich, weil wer außer Künstler können jetzt noch laut darüber sprechen?